Яушка Софья, ученица 9 А класса средней школы номер 16 города Лиды. Анатоль Вартинский, балады про спаленую вёску и живого пеўня. Гэта была не проста вайна. Гэта было нешта больш страшнае, больш дзікае. Помню, мимо маёй роднай вёскі ішлі карнікі. Маю вёску яны абышлі, а праз нейкі час мы пачулі страляніну, убачылі дым, чорныя клубы дыму. Назаўтра мы даведаліся, што спалена вёска Кісялёва, а жыхары яе забіты ад старога да малога. І яшчэ мы пачулі жахлівы расказ пра тое, як некалькі дзён дыхала магіла, куды карнікі скідалі кісялёўца, як крычаў на вогнішчы здзічэлы певень. І толькі апоўначы прарэзліва з усіх сваіх сіл, свой векавы абавязак помнячы, певень запеў, загаласіў. Запеў. І здзівіўся ён, напэўна, чаму не спяваюць іншыя пеўні? А потым крычаў і двойчы, і тройчы: на золаку вёску будзіць пачаў, крычаў, на апаленым плоце стоячы, крыльямі лопаў і крычаў. Ён вёску будзіў, крычаў да хрыпу, будзіў у каторы ўжо раз, а вёска маўчала. Ні рыб, ні скрипу, ні груку, ні гуку адказ. Ён вёску будзіў, галасіў адчайна, пакуль не здзічэў, пакуль не знямеў. А вёска маўчала, вёска маўчала. Яна ўжо не чула той ранішні спеў. Быў дзень вызвалення, дзень перамогі вячыстай. Вярталіся людзі да мірных спраў і сноў, і пеўні, нястомныя фанфарысты, мірныя дні абвяшчалі зноў. Будзяць яны на досвідку сёлы, і ў сёлах пачынаецца рух. Яны, жывыя сёлы, не соні, спяшаюцца раны на ніву і луг. З пеўнямі сёлы прачынаюцца. Толькі нічым не разбудзіш яе, вёску, дзе ранак інакш пачынаецца, вёску, дзе певень больш не пяе.